Тое, што да мяне была ўвага з волі прыцягнута, гэта дапамагала ў тым плане, што мне ніколі стараліся не замінаць у нейкіх рэчах. То бок, калі ўздзейнічаць, то больш ўздзейнічаць адміністрацыйным парадку. А апошнім часам увогуле ўсё даволі далікатна, можа хтосьці хацеў са мной непрыязна мець зносіны, але гэтым людзям, напэўна, было сказана, што мяне чапаць нельга, і таму яны дзесьці стрымліваліся скрозь зубы там, калі ўсё было насамрэч, вельмі даволі далікатна апошнім часам сядзеў, калі ўкалоў. Адмаўляўся ад працы, бо на мяне адразу пачаўся ціск з боку адміністрацыі. Ось, то бок, да мяне зневажальна сярод, ну, гулялі на карцінку, гэтак мовіць, каб перад асуджанымі нешта там паказаць. То бок, вось мяне ў першы раз тады па пакой наш, ну, атрадзіў наш пакой, паставілі дзяжурным. Ну, я думаў, ці знайду, хто б прыбраў, я пэўна там пашаставаў яго чым, ці сам прыбраў, ну, без розніцы. Гэта прыйшоў аператыўны супрацоўнік нашага атраду, кажа, давай прыбірай. Я кажу, ну, зараз я ўсё падрыхтуся. Ён кажа, не, давай пры мне прыбірай. А гэта ўжо, ну, зневажанне ідзе як асобы. Я адразу кажу, не, я не буду. Ну, то бок, сярод, каб сярод асуджаных там нейка прыбій, там, ну, вось гэта уздзеянне. Ну, потым было прасцей, то бок, за такі дробязь ўжо да мяне не чапляліся, ну, перад крытай. У мяне і так было за што. Я адмовіўся выходзіць на працу, бо уздзеянне гэта працягвалася. Куды мяне там размеркавалі, я нават не даведваўся. Я быў тады ў 10-м атрадзе, там розныя гэта. І адпаведна мне за гэта былі прызначаныя парушэнні, за іх там пазбаўлялі чагосьці, потым увогуле пазбаўлялі волі ў месцах няволі. Гэта такія рэчы, што я іх тады не прымаў. Калі ўжо я вярнуўся з крытай, там таксама пару разоў давялося пабыць у ШИЗА за тое, што адмаўляўся ад працы. Ось, але там, ну, як такой працы не было, потым з'явілася на нейкі тэрмін, потым яна зноўку знікла. Ось, і калі я прыехаў назад у калонію, я ўжо пайшоў на працу, бо мне галоўнае было, хоць у мяне быў прафулік даволі сур'ёзны, з якім нельга выходзіць на працу ўвогуле, але я хадзіў на працу, хадзіў, шыў, за шыйнай машынкай сядзеў, шылі касцюмы ХБ, там бялізну, ложкі, ну, такія розныя рэчы, матрасы там. Ось, за гэта атрымліваў у выніку 19 тысячаў на рахунак свой. Ось, а прычына, чаму я пачаў хадзіць, бо мне не патрэбна была залішняя ўвага ад адміністрацыі. Я іх меней бачыў, там, майстра гэтага бачыш, і ўсё, больш з адміністрацыі нікога. І так, не было да чаго прычапіцца ўвогуле, бо я вырашыў рабіць усё так, каб мяне, ну, не маглі не вызваліць там на ОДВ ці яшчэ які там пасяленне, што першае падыдзе. Ну, не было ў них прычын адмовіць мне. Ось, і таму я і на працу хадзіў, і больш такі спакойны стан. Ось так і ўсё. Я вас не чую. Ось. Так, праца, дарэчы, ось, што з заробку знімалі частку грошай. Там у атрадах яшчэ развесілі такія прайс-лісты, колькі каштуе ежа на адзін дзень, колькі каштуе пражыванне, то бок усе гэта святло, вада, ось, і гэта таксама вылічваў.